Дівчинки і хлопчики, як у вас справи, а? Добре, кажеться. Ой, а ось у мяне не вельми. Ой, столькі розных адзнак у маім дзённіку. І добрых, і не вельми. Здаецца, выправіць становішча мне ўжо не паспець. Ой, зусім мала дзён засталося да канікул. Ведаеце, і хатнія заданні я выконваў. Ну, амаль кожны раз. І настаўніцу слухаў. Часцей за ўсё. А поспехаў, шчыра кажучы, няшмат. Прывітанне, Топачка. Добрый вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ой-ой-ой-ой. А ты чаго такі сумны? Да засумуеш тут. Во, глядзі. Ну, адзнакі розныя. Сустракаюцца і добрыя, і выдатныя. А ты чаму не задаволены? Я? Я б хацеў скончыць навучальны год на выдатна. Ну, хаця б на добра і выдатна. А ў цябе, пэўна, так і атрымалася. Атрымалася. Ай-яй-яй. Дык я ж увесь год старанна працавала. Вось у выніку у дзённічку толькі выдатныя адзнакі. А ў цябе то камп'ютар, то мульцік, то футбол. Ой, Яначка, дзеткі павінны адпачываць ад заняткаў. Так ва ўсіх разумных кніжках напісана. Дзеткі абавязкова павінны адпачываць, калі ўсё зрабілі. І перапынкі таксама патрэбныя. Бясспрэчна, трэба рабіць перапынкі. Але ў цябе падчас так атрымліваецца, што перапынкі даўжэй за заняткі. Ну, бывае і такое, што тут скажаш. Бо калі я за якую справу бяруся, ды так захапляюся, што спыніцца не магу. А урокі гэта таксама справа, але яны цябе чамусьці так не захапляюць. А цябе захапляюць? Часцей за ўсё. Геніяльна! Еўрика! Яна, я зразумеў. Ну і што ты зразумеў? У мяне інтарэса да заняткаў няма, бо мая школа мне не падыходзіць. Яна мяне не захапляе. Ну, Топа, ты знайшоў вінаватых. Знайшоў, але я не толькі абвінавачваю. Я зараз выйсці з гэтага складанага становішча адшукаю. Як гэта? Вельмі проста. Знайду сабе спецыяльную школу, якая мяне зацікавіць. Так, дзе там мой камп'ютар? Не, ну вы бачылі? Топа сам увесь навучальны год ленаваўся, урокі рабіў сяк-так, а зараз у яго школа вінаватая. Ну чаму мне раней у галаву такая думка не прыйшла? Зараз знайду школу, якая мне падыдзе. Так, школа, у якой ставяць толькі выдатныя адзнакі. Не знайшлося такой. Значыцца, запытаемся па-іншаму. Школа, дзе няма хатніх заданняў. Што? І такой паблізу няма. Да што ж такое? О, Яна, глядзі, я знайшоў, глядзі. Школу без заняткаў? Школу для мядзведзяў. Я зразумеў, у чым мая праблема. У нас у школе вучацца і хлопчыкі, і дзяўчынкі, і зайчыкі. Кася з Лесікам з добраранка. Ну і я б вучылася, каб не пайшла ў школу з музычным ухілам. А трэба, каб школы былі асобныя, спецыяльныя. Для хлопчыкаў асобныя, для дзяўчынак асобныя. І для мядзведзяў таксама. Вось, мне здаецца, я такую зараз і знайшоў. Ну-ну, давай, пачытай пра сваю школу для мядзведзяў. Дзе яна і чаму там вучаць? А ось і пачытаю. Ну-ну. О, Смаргонская академия для медведей. А, это не жарт и не выдумка.
і яе студэнтамі сапраўды былі махнатыя разумнікі. Зразумела! Ой. І буду я не проста школьнікам, а адразу акадэмікам. Читай далей. Академік. Ці лепш я почитаю. На. Так. У 17 стагоддзі у славутых князёў Радзівіла ўзнікла ідэя вучыць мядзведзяў? Ой, як даўно гэтая акадэмія існуе. Можа, мае далёкія продкі былі акадэмікі, а я зараз у простай школе займаюся, таму і поспехаў няма. Помолчи, академик. Дай дочитать. Так. У те часы местом, где любили збираться люди, были кірмаші. А при чому тут кірмаші? Ти про академію читай. Здається, я зрозуміла, у чим справа. Зараз і до академії дойдем. Так. На площу, де звичайно проводилися кірмаші, з'їжджалися вуличні музиканти, актери, а особливо усім подобалися вучені медведі. Не розумію. Что на кірмашах робили мои вученые свояки? Яны показывали тое, чему их вучили у Смаргонской академии. Играли на музычных инструментах, жонглировали, танцевали, показывали фокусы. Ой, якое расчарование! Отрымливается, это была цирковая академия? Менавіта так. І мядзведзі-акадэмікі, якія там вучыліся, наўрад ці ўмелі лічыць, чытаць ці пісаць. З гэтым цяжка паспрачацца. Академія была такой папулярнай, што на вучоных мішак прыязджалі паглядзець нават замежныя госці. Ой, але гэта не вельмі суцяшае. А можа, цябе крыху суцешыць той факт, што дзякуючы Смаргонскай акадэміі герб горада Смаргоне з тых часоў і дагэтуль упрыгожвае махнаты мішка акадэмік. Факт сапраўды прыемны, але школы для сябе я так і не знайшоў. І гэта мяне зусім не радуе. А пра школу я табе вот што скажу, Топачка. Твае продкі умелі вунь показваць фокусы і іграць на розных музычных інструментах. Ну што? А то, што ты лянуешся вывучыць простую табліцу множання ці вершык на памяць. Ну, такое час ад часу са мной здараецца. Не паспрачаешся. А ты адпачні за лета, набярыся моцы і ў новым навучальным годзе пачынай вучыцца так, каб тваім продкам-акадэмікам не было за цябе сорамна. Ты ж разумны, таленавіты мядзведзік, так? Так. Мяне настаўніца хваліць, калі я не лянуюся. Тады засталося толькі пераадолець тваю ляноту, і ўсё будзе добра. Можа, ты станеш сапраўдным акадэмікам пасля школы. А што? Гэта ідэя? Топа, акадэмік, гучыць. Добра, я за лета патрэніруюся перамагаць ляноту, і яшчэ лепш за цябе буду вучыцца, Яначка. Ну, гэта мы яшчэ пабачым. Абавязкова. А пакуль давай мульцік глядзець. Давай. Ну вось, мульцік паглядзелі, шчыра кажучы, я за дзень крыху стаміўся. А нашы сябры-гледачы таксама. Таму час рыхтавацца да адпачынку. Бяжым хутенька мыць стварыкі і лапкі, чысціць зубкі. І ў ложачкі глядзець цікавыя сны. Дабранач, сябры! Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы.
рысе, на росе потухают зорки з плюшки, гулі все, казки все похованные под подушки. Спять и мышки, и стрижи, спять машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.